выглядаў ператрус у кватэры Сергея Калмыкова, затрыманага ў горадні на пікеце па зборы подпісаў Святланы Ціхановскай. Вітаю, шановне господарство. Гэта Белсадзум, з вами Вітаў Ціўчык. І ўжо зараз вашай увазе размова з Ірынай Федаренко, дзяўчынай затрыманага. Ірына, распавядзіце, калі ласка, а як праходзіла само затрыманне Сергея? Само задержание, мы стояли на парапете, и когда вот в центре центр всех этих событий был чуть ниже, то есть в метрах 4 от нас. Мы начали отходить, чтобы нас никак не заделать, чтобы ничего не смогли нам сделать. И когда мы отходили, подъехал красный автобус, оттуда выскочили 2 человека в спецодежде ОМОН и задержали, в числе первых задержали Сергея. Але ці Сергей быў у гэтай камандзе Сергея Ціхановскага? Нет, он вообще к этому никак не относится. Мы просто пришли на площадь посмотреть, что там вообще происходит, и выбрать, за кого оставить подпись свою. Мы еще даже честно не знали, за кого оставлять. То есть мы думали. Мы пришли на площадь и решали уже там на месте сразу. Сергея схапілі без нейкага папярэджання, без, канешне, прад'яўлення абвінавачання, просто ўзялі і паволаклі ў офіс? Да, они даже документы свои не показали, вообще ничего, просто выскочили, взяли под руки и сразу же уволокли. То есть это буквально за 2-3 секунды произошло. У інтэрв'ю Гродна Лайф вы заявілі, што сярод супрацоўнікаў АМАП, якія былі на плошчы, быў таксама і родзіч Сергея. Як вось блізкія да гэтага ставяцца? Честно, я не интересовалась ни у бабушки, ни у отца, но я уверена, что они это знают. Но я просто не хочу делать еще хуже этому человеку, потому что его и так уже все знают. Поэтому, пусть будет так, что я его простила. Хотя, не знаю, честно, я не знаю к этому вообще как относиться. Но на самом деле он в задержании самом не участвовал, он просто разгонял людей. Он был не в одежде, спецодежде, а в гражданском. Все-таки он там был, он мог помочь. Сілавікі таксама злазілі ператрус, обшук у кватэры бабулі Сергея ў Мастоўскім раёне. Чым яны тлумачылі сваё ўварванне, што яны там шукалі, што яны забралі? У бабушки, да, обыск был, и у нас в квартире был обыск. У бабушки, я не знаю, нашли что-то или нет, потому что я у нее как-то не спрашивала, потому что она переживает по этому поводу, не хочу лишний раз тревожить. А у нас искали технику и документы, которые якобы подтверждающие то, что Сергей состоит в команде Тихановского, хотя это не так. Документов они, соответственно, никаких не нашли. И телефоны из техники они забрали мою флешку и старые телефоны. Кнопочные, то есть нерабочие. А як сябе паводзілі сілавікі ў вашай кватэры? Яны там, як праходзіў гэты обшук? Вначале, когда я хотела начать снимать видео, они на меня, все как-то запрещали сначала отходить, плечом закрывали, и начали обыск. Вообще, пока еще не начала снимать, они уже начали обыск. И как-то небрежно относились к вещам. А когда я сказала то, что я нахожусь у себя в квартире, и я могу снимать, они как-то начали бережнее к вещам относиться, потому что, скорее всего, знали то, что это видео куда-то пойдет, если что. Ці паведамляюць цяпер родным месцазнаходжанне Сергея, дзе яго утрымліваюць? В том-то и дело, что адвокат есть, но адвокат у нас государственный, и он, по его словам, я поняла, что он ничего делать не будет. Я у него спрашиваю, где Сергей находится, а мы не знаем, следователь ведет. А я не имею права этого говорить. Я говорю, а чего ты тогда там вообще сидишь? Зачем ты нам вообще тогда нужен? Ни мне, ни брату, ни отцу не говорить, ни где Сергей, ни кто следователь, ни что будет дальше. Ірына, а што б вы маглі сказаць зараз беларусам, якія неўзабаве зноў выйдуць на гэтыя перадвыбарчыя пікеты, як бы вы да іх звярнуліся? Чаго б ад іх чакалі? Вообще, я считаю, что выходить все-таки нужно, потому что если мы не будем выходить, то все будет продолжаться так, как и есть сейчас. То есть, просто нужно как-то, я не знаю, можно как-то родственникам говорить, куда вы идете, зачем вы идете, чтобы близкие хотя бы знали. Потому что я знаю одну женщину, ее муж пошел на площадь тоже, его задержали, и он ночью не вернулся, она даже не знала, где он. Ходила в милицию, писала заявление, а ей никто ничего не сказал, понимаете? Но вообще я считаю, что все-таки это нужно делать. Потому что просто так это все не закончится. Щиро дякую вам за коментар.
Як стала вядома, Сергей Ціхановскі знаходзіцца ў ізалятары ў Менску на вуліцы Валадарскага. Там жа размешчаныя Александр Аранович, Евген Разніченка і Вергілій Ушак. Апошні абвясціў галадоўку пратэсту. А ў нас на сувязі Павел Северынец, сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Вітаю. Добрый день. Спадар Павел, уласна 7 чэрвеня ва ўсіх гарадах Беларусі з насельніцтвам больш за 100 тысячаў чалавек а 12-й гадзіне адбудуцца пікеты па зборы подпісаў. Чаму беларусам варта прыйсці вось на гэтыя пікеты? Па-першае, гэта будуць легальныя пікеты. На іх дазволена прыходзіць не толькі паставіць подпіс, але і выказаць сваё меркаванне і прынесці чырвон-белы сцяг. Гэта абсалютна дазволена дзеючым заканадаўствам. Заадно можна будзе прадэманстраваць сваю салідарнасць з Сергеем Ціхановскім, Мікалаем Статкевічам і іншымі затрыманымі і выказаць свой пратэст супраць таго, што Лукашенко збіраецца на 7-й тэрмін. На наш погляд, ён не мае ніякага права вылучацца, і яго трэба проста зняць з гэтых так званых выбараў. У той жа час пасля нарады з Александром Лукашенком кіраўнік Менску Анатоль Сівак, чалавек, якога не выбіраў ніхто ні на якіх выбарах, заявіў, што на гэтых пікетах трэба проста прыйсці, падпісацца, пайсці далей, прагульваешся і такім сэнсе, што няма чаго нават і затрымлівацца там. Прысутнасць грамадзян на пікеце зусім не рэгламентуецца, ніхто не забараняе людзям знаходзіцца побач, каля гэтага пікету. Маска ёсць, сацыяльная дыстанцыя ёсць, я перакананы, людзей там будзе шмат, больш, чым было 31 траўня. Адначасова мы назіраем тое, што адбывалася ў горадзе, вось гэтую правакацыю. Таксама падчас нядаўніх пікетаў у іншых гарадах міліцыянты падыходзілі нават да патэнцыйных прэтэндэнтаў на тое, каб быць кандыдатам на прэзідэнта, і заявлялі, што ўсе гэтыя акцыі яны незаконныя. Вось як людзям рэагаваць, як людзям захоўваць пільнасць і спакой у такіх сітуацыях? Людзям трэба разумець, што тое, што яны робяць, гэта законна. Беззаконнем з'яўляюцца правакацыі з прыцягненнем сумнеўных асобаў, беззаконным з'яўляецца разгон альбо хапун удзельнікаў пасля таго, як яны адышлі ад гэтага пікету. Все абсалютна легальна, все абсалютна законна. Людзям трэба разумець, што подпіс насамрэч, і нават іх голас нічога не вырашаюць. У нас выбары фальсіфікуюцца. Вырашыць іх крок да свабоды. Калі нас будзе шмат, калі будуць сапраўды стаяць зноў кіламетровыя чэргі, калі будуць стаяць вялікія, шматтысячныя нават пікеты, это будзе ўжо азначаць псіхалагічны пералом. Номенклатура пасыпецца, я думаю, што тут мы ўбачым, можа быць, нават і да так званых выбараў развязку сітуацыі. Але, спадар Павел, адначасова трэба заўважыць, што ў мінулыя гады ўлады на такім раннім этапе не ўжывалі настолькі вось такія відавочныя нейкія рэпрэсіі, усё ж такі дазвалялі людзям збіраць подпісы, а сёлета вось як можна патлумачыць такія дзеянні? Проста нервы не вытрымалі? Сапраўды у рэжыму не вытрымалі нервы, таму што упершыню у найноўшай гісторыі Беларусі за 2 з гакам месяцы да так званых выбараў збіраюцца тысячы людзей. Тысячы людзей, яны становяцца ў чэргі па свабоду. Я, дарэчы, такого ў свеце не прыгадаю. Это нешта наше беларускае унікальнае. І таму я думаю, што адсюль і едзе дах у тых, хто хоча захаваць сваю ўладу. Сергей Ціхановскі і яшчэ 8 чалавек знаходзяцца за кратамі ў рамках справы аб нібыта прымяненні гвалту супраць міліцыянта. Таксама быў затрыманы Мікалай Статкевіч і пасаджаны на 15 сотняў арышту яшчэ 2 чалавекі. Вось, а што рабіць беларусам, калі ўлады арыштуюць усіх лідараў, якія могуць быць на пратэстах, што рабіць грамадзянам? Сергей Ціхановскі, Мікалай Статкевіч, Денис Урбанович выйшлі за нас. Адзін выходзіў за ўсіх, таму ўсе павінны выйсці за аднаго. Проста выходзіць. Кожны з нас бачыў, што рабіў Сергей Ціхановскі. Нічога складанага. Ён выходзіў і даваў людзям выказацца. Што рабіў Мікалай Статкевіч? Ён прыходзіў, падымаў сцяг, і ён таксама даваў людзям сказаць у вольны мікрафон. Абсалютна проста. Усе глядзелі стрымы. Это можна і трэба будзе рабіць. Там затрымаюць, можа, там северынца ці яшчэ каго-небудзь. Сябры, выходзім і кажам праўду, патрабуем, Лукашенко сыходзь. Шчыра дзякую за каментар. Нагадаю для нашых гледачоў, што на сувязі быў сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Северынец. Новая рэальнасць. Саша 3%. Менавіта столькі набіраў Александр Лукашенко ў інтэрнэт-галасаваннях, у якіх удзельнічалі дзясяткі тысячаў чалавек. Міністэрства інфармацыі забараніла медыям размяшчаць такія апытанкі, бо, і тут цытата з Інстытуту сацыялогіі, гэтыя апытанні не адлюстроўваюць рэальную карціну і нібыта ўводзяць людзей у зман. А што пра гэта думаюць менчукі? Я удивлена, что так много
Он вообще отрицательное число заслужил. Адекватный процент, который он набирает на сегодняшний момент. Поэтому и запретили. Да, правду не хотят, чтобы вы видели. Бояться гэтых чэргаў, бояться правды, бояться 3%. Яны ўсё хочуць зрабіць уціхую. Это же ложь по нашему телевидению, что вот он тут имеет какой-то, как скажем, вес в обществе. У него нет, уже уважения потерял, а потом как можно голосовать за президента, который, ну, скажу так, разругался со всем миром, даже с Россией. Это реальная цифра. В другие цифры не могу поверить, потому что пикетов нету. И где собирают подписи за Александра Григорьевича, даже не могу сказать. А у нас на сувязі намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі. Барыс, вітаю. Добрый вечер. Барыс, ну, уласна, былі апытанні пра тое, за каго б людзі хацелі аддаць свой голас на выбарах. На выданні «Наша Ніва» Александр Лукашенко набраў гэтыя славутыя 3%, на Тутбай набраў трошкі больш за 6%. І цяпер вось гэтыя апытанні забаранілі рабіць. Ну, уласна, чаму? Ну, нельга докладно сказать, что стало, ну, стопроцентной причиной, да, можно только зразумець, ну, як бы любы чалавек, які умее аналізаваць, можа зразумець, што 3% вельмі моцна напружылі людзей у высокіх кабінетах, таму быў включаны нейкі механізм спынення, скажем так, вот этой дэманстрацыі непадтрымкі улады, вельмі моцна рэжуць гэтыя 3%. Хотя я, например, думаю, что это абсолютно правильные лічбы. Я маю на увазі, что аудитория тых сайтов, на якіх проводилось опытание, на якраз менавіта так лічыць. В клубе редакторов винователи журналистов, коллег у накрутках, ну, я не думаю, что нехто из выданняў займаўся накрутками просто тому, что гэта и не потребно. Наадварот, журналистам, моим коллегам цікава даведацца, як аудитория думает. Вось. Ну, эти дадзеныя закранули, да, людей в высоких кабинетах, и я думаю, что в администрации сами ведаюць, что популярность недзяржаўных выданняў зараз вельмі высокая, тому это напрямую пагражае вось этой картинцы стабильности, вырашылі подзакруціць гайки. Улады спасылаюцца на артыкул 9.28 адміністратыўнага кодексу, які забараняе праводзіць апытанні грамадскай думкі без адмысловай акрэдытацыі. Паўстае пытанне, а ці не ёсць гэта ўвогуле цэнзурай, ці не ёсць гэта парушэннем свабоды слова? Можа, нам увогуле цяпер і з людзьмі нельга размаўляць, бо гэта таксама апытанне грамадскай думкі. Мне вельмі спадабалася то, як на гэта адрэагавалі недзяржаўныя медыа, у прыватнасці апытання на Тутбае, якое з'явілася учора ўвечары в адказ на вось гэтыя выклікі ў Мінінфарм. Я не ведаю, ці Тутбае выклікалі, але партал Тутбай размясціў у сваім твітары апытанне, сапраўднае сур'ёзнае апытанне, в якім не гаварылася пра выбары прэзідэнта, бо улады гэта забараняюць, а апытанне, што вам больш падабаецца: трактор, тапак, дранік і высокія тэхналогіі. Мне падаецца, гэта выдатны адказ і выдатная дэманстрацыя таго, што ў час інтэрнета, ў час твітара, Телеграма, Фейсбука можна колькі заўгодна забараняць штосьці рабіць, але все роўна ёсць інтэрнэт-прастора, которая, ну, шырэй за гэтыя забароны. Артыкул 9.28 сапраўды ёсць. Да гэтага часу ніхто, ну, сур'ёзна не ўспрымаў яго ў датычнасці да сайтаў, бо, ну, нельга назваць апытанне на сайце нейкім сацыялагічным апытаннем. Тут няма ніякай выбаркі, это не прэтэндуе на нейкую рэпрэзентатыўнасць, і мала таго, я ведаю, што тыя парталы, якія размяшчалі такія апытанні, яны нават пісалі спецыяльна, што гэта не сацыялагічнае апытанне, гэта проста вось наша галасавалка. Вось, ну, улады звярнуліся да Акадэміі навук. Акадэмія навук сабрала нейкі круглы стол, там нараду, і напісала ліст, значыць, в якім палічыла все ж таки такое галасаванне сацыялагічным апытаннем. Ну, баюсь, я, ведаеце, зараз сацыялагічнае апытанне можа быць все што заўгодна, і ўрэшце сябраў БАШ мы час ад часу апытваем пра нейкія
сацыяльна-палітычныя рэчы. Да прыкладу, зараз скончылася абмеркаванне новага адміністрацыйнага кодекса, які прапануюць у Беларусі. Яго на абмеркаванне выносіў партал «Правабай». Ну, гэта таксама в нейкім сэнсе сацыялагічнае пытанне па грамадска-палітычнай тэматыцы. Вось, таму тут нейкі выбарачны падыход, але у век інтэрнэта закруціць гайкі, дзякуй Богу, не ўдасца. Самае цікавае, што дырэктар Інстытуту сацыялогіі Акадэміі навук Геннадзь Каршунов таксама ў каментары нашай Ніве, калі да яго звярнуліся, запыталі, чаму такое рашэнне прынялі аб забароне апытанняў, сказаў, што мерапрыемствы нельга назваць сацыялагічным даследаваннем, вось, але потым у выніку таго, што ўсё ж такі ёсць там нейкая масавасць, нейкія настроі масаў, то закончыў ён свой каментар словамі, што можна аднесці гэтае мерапрыемства да апытання грамадскай думкі. То бок пачынаў адной фразай, скончыў другой. Таксама на фоне вось гэтых зачэпак, забаронаў ад Міністэрства інфармацыі, дзяржаўныя медыі сабе дазваляюць досыць такія дзіўныя выпады. Прынамсі, на Фейсбуку савецкай Беларусі, Беларусь сегодня, з'явіўся перапост ад аднаго адыёзнага эксперта, які размясціў фота з нядзельнага пікету па зборы подпісаў за альтэрнатыўных кандыдатаў і заявіў, што калі там паставіць аўтазакі і пастраляць у паветра, то людзей будзе ў 20 разоў меней. І СБ гэта назвала «Як не дапусціць майданаў», цытата, «в Беларусі». Як на такія рэчы рэагаваць? Гэта звычайная тактыка працы дзяржаўных медый, якія працуюць за нашыя з вами падаткі. Калі мы бачым такія посты і такія сюжэты, ніколі нельга забываць, што гэта за нашы з вами грошы. І калі нейкае ўзнікае абурэнне, зноўку такі абурэнне гэта абаснаванае абсалютна. В любых медыа можа быць палеміка, в дзяржаўных і недзяржаўных, але што тычыцца вось такіх выпадаў, это не полемика, там гучаць абразы, там гучыць нецэнзурная лексіка. Я в якасці эксперыменту звярнуўся, напісаў заяву праз электронную форму на сайце Савецкай Беларусі. Дарэчы, яны мне сёння патэлефанавалі, я паабяцалі даць адказ, пакуль няма адказу, і звярнуўся ад свайго імя, як фізічная асоба, у камітэт па этыцы Беларускага саюза журналістаў, Беларускага саюза такого прадзяржаўнага журналісцкага. Паглядзім, Барыс, якая будзе рэакцыя на твою скаргу. Дзякуй за каментар. На сувязі быў Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Сергей Ціханаўскі, рэальны арганізатар і лідар пратэстнага руху, заявіў Зянон Пазняк. Пра гэта ўжо неўзабаве, адразу пасля іншых навінаў ад Ігара Кулея. Не бачым іншага шляху, акрамя перагляду палітыкі еўразвязу ў дачыненні Беларусі, у тым ліку новыя санкцыі супраць службовых асобаў, адказных за рэпрэсіі. Гаворыцца ў супольнай заяве кіраўніка дэлегацыі Еўрапарламенту ў сувязях з Беларуссю Роберта Бедраня і спавяшчальніка Еўрапарламенту аб Беларусі Пятраса Аўштравічуса. Тыдзень таму палітыкі асудзілі рэпрэсіі супраць мірных дэманстрантаў ды актывістаў грамадзянскай супольнасці, адзначыўшы, што арышты Сергея Ціханаўскага і Мікалая Статкевіча і дзясятка іншых асобаў не прайшлі паўз іхнюю увагу. У сваю чаргу прадстаўнікі парламенцкай асамблеі АБСЕ заклікалі ўлады Беларусі праявіць максімальную стрыманасць і стварыць у Беларусі больш свабодную абстаноўку пры правядзенні выбараў. На прадпрыемствах Светлагорску цэлюлозна-кардонным камбінаце і хімвалакне выкарыстоўваюць адміністрацыйны рэсурс для збору подпісаў на падтрыманне Александра Лукашэнкі, сцвярджае Алена Маслюкова, назіральніца кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары. Днямі Маслюкова атрымала шэраг паведамленняў пра тое, што працаўнікоў прымушаюць падпісвацца за дзейнага кіраўніка краіны і што злачынны загад паходзіць ад старшыні Светлагорскай раённай выбарчай камісіі ды адначасова намесніка Светлагорскага райвыканкаму Канстанціна Пятроўскага. З пералічанымі фактамі Алена Маслюкова звярнулася ў пракуратуру. 10-я частка 61-га артыкулу выбарчага кодексу кажа, што ўдзел адміністрацыі ў зборы подпісаў, як і прымус ці ўзнагароджанне выбарнікаў, супрацьзаконныя. Такія парушэнні могуць быць падставаю для адмены рашэння аб рэгістрацыі кандыдата на прэзідэнцтва. А у нас на сувязі Юрый Беленькі, дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання, дэпутат незалежнасці, а цяпер выканаўца абавязкаў старшыні кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускага народнага фронту ў Беларусі. Добрый дзень. Добрый день.
Спадар Юрый, ну, уласна, КХП БНФ рэдка калі так адкрыта падтрымлівае нейкі пратэст, які арганізаваны іншымі палітычнымі сіламі. Але вось цяпер спадар Зянон Пазняк напісаў, што пратэст падтрымаць трэба. Чаму? Што змянілася? Справа ў тым, што зараз сапраўды адбываецца народнае рушанне. Тое, што зрабіў Лукашенко і ягоны рэжым, гэта цяжка, напэўна, напісаць простымі словамі, як нейкая разумная палітыка. Это фактычна дзеянні, накіраваныя напрамую супраць жыцця беларусаў, беларускага народа. І гэта стала зразумела абсалютнай большасці людзей. Калі яшчэ да гэтага моманту, нейкае было такое, як бы, разуменне ці пазіцыя, так, нема дэмакратыі, але ж, нейкая эканоміка круціцца, нейкая зарплата ёсць, мяне непасрэдна не закранае, то зараз людзі зразумелі, што гэты рэжым жыве толькі сваімі інтарэсамі і гатовы нішчыць людзей, што людзі, беларусы, смецце, вот это выказванне, што народец, гэта яшчэ як бы адна частка. Но дзеянні на сённяшні дзень, якія былі скіраваныя на тое, смерть беларусаў, пра адмаўленне пандэміі, выказванне ў адрес памерлых людзей, гэта ўжо была перайдзена тая рыса, пасля якой людзі зразумелі, гэты рэжым антынародны, антыбеларускі, і ўсё трэба зрабіць, каб яго змяніць. І вот знайшліся людзі, якія выступілі фактычна з нашых пазіцый, бо тое, што, скажем, Ціхановскі заявіў, ягоная група, тое, што павінен быць байкот, гэта наша пазіцыі, даўнія пазіцыі. І тут абсалютна відавочна, што пазіцыі супалі. І самае галоўнае, што тут шчырая пазіцыя ёсць на тое, каб убраць дыктатара. Бо далей проста ідзе пагроза існавання беларускай нацыі, беларускай дзяржавы. Спадар Юрый, таксама багата людзей задаецца пытаннем, што вось нават калі існая палітычная сітуацыя ў Беларусі пераломіцца, што рабіць вось з усёй гэтай спадчынай, якую пакіне Лукашенко з эканамічнай сітуацыяй? Вы ў 90-е гады, як дэпутат Верховнага Савету, распрацоўвалі канцэпцыю эканамічнага аднаўлення Беларусі, а цяпер вось сітуацыю, наколькі складана яе будзе паправіць, колькі нам спатрэбіцца часу? Это першы момант, што мы распрацоўвалі, мы стварылі базу, у тым ліку і базу эканамічнага існавання незалежнай дзяржавы. Моладзь можа не памятае, старэйшае пакаленне памятае, але недавно мы стварылі праграму пераходнага перыяда «Вольная Беларусь». І там все это пропісана. Мы цудоўна разумеем, што сітуацыя недобрая, створана перакручаная мадэль эканомікі, калі так сказаць, эканоміка скіравана на абслугоўванне інтарэсаў Расійскай Федэрацыі, а не ўласных інтарэсаў беларускай дзяржавы, беларускага народа. Практыка паказвае, калі нашы беларусы выязджаюць за мяжу, прычым тэхналагічна развітыя краіны, такія як Злучаныя Штаты Амерыкі, еўразвязы, і маладыя людзі, яны паказваюць вельмі добрыя вынікі сваёй працы, робяць хорошую кар'еру, кар'ерны рост. Это паказвае, што калі даць волю нашым беларусам на сваёй зямлі, то мы вельмі хутка рушым наперад. Это, поверьте, это не просто нейкія прыгожыя словы, якія вот я зараз скажу. Это маё цвёрдае перакананне, назіранне і мой непасрэдны досвед працы эканамістам-практыкам. Вот, разумееце? Таму я хацеў бы, карыстаючыся момантам, звярнуцца да беларусаў і сказаць побольше оптимизма. Першую задачу уберем режим, вот это антибелорусский, выканаем. Другая задача будет так само выканана. І на гэтай аптымістычнай ноце скончым нашу размову. На сувязі быў Юрый Беленькі, выканаўца абавязкаў старшыні кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускага народнага фронту ў Беларусі. Галоўны эпідэміёлог Швецыі Андерс Тэгнель прызнаў памылку і кажа, што Швецыі трэба было увесці больш абмежаванняў супраць COVID-19. Між тым, улада верасці заяўляюць, што ў горадзе штодня знаходзяць па 100 пнеўманіяў, а ў кіраўскім раёне Магілёўшчыны ўвогуле ўвялі абавязковы масачны рэжым.
А на сувязі мой калега Андрэй Шобін, які цяпер знаходзіцца ў Кіраўску. Вітаю. Добрый день. Андрэй, ці ўдалося ўласна спраўдзіць, ці выконваецца гэты масачны рэжым у Кіраўскім раёне? Ну, хутчэй за ўсё выконваецца, таму што сапраўды мы зайшлі ў некалькі прадуктовых крамаў, і там не абслугоўваюць папросту людзей, якія не апранутыя ў маскі. На вуліцах большая частка людзей маскі не носіць, але у памяшканнях так сапраўды людзі ў масках. А ўласна, ці не гаварылі яны, з чым звязаныя гэтыя жорсткія патрабаванні? Чаму была такая неабходнасць? Людзі казалі, што было два таких буйных выпадкаў захворвання, інфікавання. Гэта у мясцовым райвыканкаме і у адным з калгасаў. У кіраўскім райвыканкаме каля 40 чалавек інфікавана. Ну, гэта зноў жа па чутках. Шчыра дзякую за каментар. Нагадаю, што ў нас на сувязі быў мой калега Андрэй Шобін з Кіраўскага раёну, дзе ўвялі абавязковы масачны рэжым. Спадарства, калі вам ёсць што распавесці, не маўчыце. У гэты адказны час давайце будзем разам разбураць гэтыя муры страху і замоўчвання. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. До наступных эфіраў.